Мінулы тыдзень адзначыўся павесткай, дзе дамінавалі сілавікі, і не адзначыць гэта не выпадае. Маладому 40-гадоваму КДБшніку Константину Фёдоровичу Бычаку далі генерала і адправілі руліць следчым камітэтам Рэспублікі Беларусь. Нашы типа незалежныя СМІ кшталту нашай Нівы, Реформбір ды іншых, якія штодня нармалізуюць рэжым Лукашенка, тупо перапоствуючы Белту, лупанули у медыяпрасторы з усіх ствалоў. І зрабілі гэта сапраўднай падзеяй і прыдалі злачынцу рэпрэсіўнага органа статуснасці і легальнасці. Паглядзіце, калі ласка, на загалоўкі Белты і паглядзіце, калі ласка, на загаловак нашай Нівы. Чым адрозніваюцца дзяржаўныя лукашэнкаўскія СМІ ад выдання Артёма Гарбацевича. Хочу звярнуць вашу увагу на сам тэкст артыкула незалежнага СМІ. Я лічу гэта вельмі важна. Константину Бычаку, это наша Нива, 23 декабря, назначенному на должность председателя Следственного комитета Беларуси, присвоено специальное звание генерал-майора юстиции. Соответствующий указ подписал Александр Лукашенко. До сегодняшнего дня Константин Бычак работал начальником Следственного управления КГБ. Его предшественник на посту главы Следственного комитета Дмитрий Гора был 23 декабря назначен генеральным прокурором, а прежний генеральный прокурор Андрей Швед несколько дней назад стал председателем Верховного суда вместо отправленного на пенсию 83-летнего Валентина Сукала. А вось паглядзіце, што написано на ресурсе Реформбір. Піўныя дрожжи Федя и Саша. Константина Бычака, экс-начальника Следственного комитета управления КГБ, назначенного сегодня председателем Следственного комитета, повысили в звании. Указом Александра Лукашенко от 23 декабря ему присвоено звание генерал-майора, сообщает пресс-служба Следственного комитета. Госсекретарь Совбеза Александр Вольфович, пристойнейший человек, вручил Бычаку, не менее пристойному человеку, погоны и представил его коллективу Следственного комитета. Профессиональная деятельность Константина Федоровича Бычака была тесно связана со следственной работой. Он знает изнутри все тонкости. Уверен, он подойдет к службе в Следственном комитете с должным уровнем ответственности и понимания, заявил Вольфович. И поглядите, калі ласка, на множество здымкаў сілавікоў, праз якіх шмат хто з нас не мае магчымасці вярнуцца домой у Беларусь, праз которых шмат хто сядзіць у турме, праз которых шмат хто мае зламаныя лёсы, зламанае здароўе, зламанае жыццё. Паглядзіце, выглядаюць як прыстойныя, паважаныя людзі. І што гэтыя артыкулы незалежных СМІ кажуць беларускаму грамадству? Роўным счётам тое, што рэжым Лукашенка легальны. Рашэнні дыктатуры падаюцца як звычайныя дзяржаўныя падзеі. Пішуць пра прызначэнні, званні міністраў, не называючы рэжым рэжымам і не тлумачучы, не аналізуючы ролю гэтых людзей у рэпрэсіях. Перапісваючы навіны Белта без аналізу і дэканструкцыі, нашы незалежныя СМІ ствараюць уражанне, што ў Беларусі існуе нармальная дзяржаўнасць, што ў Беларусі ідзе нармальнае жыццё.
А гэта нармалізуе гвалт, робіць рэпрэсіўную сістэму нябачна і фактычна легітымізуе ўладу Лукашэнкі, нават без наўмыснага жадання гэта рабіць. Вось, а што гаварят, а што кажуць? Кажуць, што Пятрухін гэта агент КДБ. Вось, паглядзіце, калі ласка. Адзін типа журналіст з Еўрарадыё, якое існуе дзякуючы Ціхановскай. Тое, што мы зараз глядзім Еўрарадыё, гэта таксама дапамога з гэтых 30 мільёнаў. Па сваёй абмежаванасці, або не ведаю чаму, лезе ў спрэчкі пад пастом, дзе я крытыкую нашу Ніву Гарбацевіча за легалізацыю рэжыма Лукашенка, і ён піша, што типа, ну чаго ты дакалупваешся, яны пра тое пісалі, і што Капусціна з РДК расійскага забілі, пісалі. Да, пісалі, яны пішуць, але ж важна, як пішуць, як напісалі. Ось, это вельмі важна. Ну і, конечно же, пра што. І звярніце ўвагу, паказальны адказ Тараса на маё пытанне, хто твой прэзідэнт, чалавек. І ён цалкам шчыра адказвае, што гэта не Светлана Ціхановская, ад якой ён корміцца, а прэзідэнтам Беларусі. Ты што, не ведаеш, што з'яўляецца? Ён нелегітымны прэзідэнт. То так, а твой хто, Тарас, прэзідэнт? Ось. Сябры, ну, насамрэч, реально, это вельмі важно, тому что, ну, у меня уже просто ванітуе от всех гэтых незалежных СМИ, якія марнатравяць грошы, якія Еўразвяз выдзяляе на беларускую справу. Пишуть, ну, реально, будто бы нічога у Беларусі не здійсняецца, будто все нормально. Так, ну, ось, ну, шчыра кажучы, ну, нахера мне такие СМИ, чтоб я... Так я могу Белту зайсці і пачытаць. Як бы... ну, на мой погляд, павінна была б выглядаць падобнага кшталту артыкула. Сілавік КДБ, звязаны з рэпрэсіўнай сістэмай, узначаліў следчы камітэт. Канстантин Бышык, які раней узначальваў следства і ўпраўленне КДБ, структуры, якая ўдзельнічае ў палітычных рэпрэсіях, прызначаны кіраўніком следчага камітэта. Адначасова яму было прысвоена спецыяльнае званне генерал-майор юстыцыі. Адпаведнае рашэнне прыняў нелегітымны прэзідэнт Александр Лукашенко. Гэта прызначэнне працягвае практыку кадравых ратацый унутры сілавога апарату, пры якой ключавыя пасады атрымліваюць асобы, непасрэдна звязаныя з рэпрэсіўнымі органамі. Следчы камітэт адыгрывае цэнтральную ролю ў крымінальным пераследзе палітычных апанентаў рэжыму, журналістаў і грамадзянскіх актывістаў. Кадровые змены таксама закранули прокуратуру и судовую систему, что сведчыць пра далейшую канцэнтрацыю ўлады ў руках сілавога блоку і адсутнасць прыкмет незалежнасці следчых і судовых інстытутаў у Беларусі. Ёсць розніца, так? Не то, что я там хочу кагосьці вучыць, но ну, реально чытаць такое, то, что я бачу, і тое, что там посціцца як навіны, ну, перапошчаныя з Белты, навошта. А зараз, сябры, ось, адкажыце на пытанне ў каментарах. Як вы думаеце, возьмут ли кого-нибудь з беларускіх незалежных журналістаў, разбэшчаных грантава-медыяльнай сучаснай сістэмай, у нармальнае конкурентно здольнае выданне? Ну, что вот он пришел, і выданне, якое не грантавае, незалежнае, яно кажа: слухай, Руселік, да ты, мы давно жадалі тебе позвать, каб ты у нас працаваў, ты круты журналюга, ты малатошак. Вось. Ну і напішыце, калі ласка, якіх беларускіх грантавых журналістаў вы лічыце годнымі і прыстойнымі прафесіяналамі. Ну а зараз некалькі слоў пра маладога генерала, прошаранага вужаку Халуя Бышыка. Генералу 40 гадоў. Жыццё склалася. У цяперашняй сістэме Лукашенко безмежна цэняць не адданых справе воінаў, а падхалімаў, што лезуць у дупу без мыла. Людзі КДБшнікі до 60 год служаць, ну як яны, наверное, думаюць, на блага айчызны,
У них ненармаваны працоўны дзень, там выходныя, як Бог на душу положить. Значит, заливаюць водкой свое там сумление, пакуты. А Костя по телебачанню там помельцяшыў зопамі, напужаў лапко в маладзёвым хабе. Магчыма, ён ішо гэтага Раймона курыраваў, дыктаваў ему конституцию. И раз, глядзіце, генерал. И за что яны, тыя, хто лічыць сябе сумленнымі рыцарамі Камітэта дзяржаўнай бяспекі, змагаліся і змагаюцца. За такое вось жыццё? Ну, у Бычака ўсё норм, у 40 гадоў, у Ігарка Тура катэдж под Менскам, а ім што? Не халеры. Хотя ёсць нюанс. Ну, я до конца не ведаю, поправьте меня, спадары, кто милициянты. Мне так падаецца, что подвышаючы Константина ў званні, ну, это прикольно быть генералом, вось, але гэта все ж таки паніжэнне, тому что, наколькі я ведаю, і сыходзячы з літаратуры, генерала следчага камітэта можа нахіліць прыйсці супрацоўнік КДБ.